Нават калі б у мяне было 100 языкоў і 100 вуснаў, жалезны голас, я не змог бы пералічыць усе бітвы, якія вёў гэты пераможца з узнятым мячом на варожых палях. Так пісаў польскі паэт Францішак Градоўскі пра Мікалая Радзівіла па мянушцы Руды. І сярод усіх бітваў, дзе гэты магнат браў удзел, самая славная перамога была здабытая ім на рацэ Уля. Вялікае княства літоўскае было звычайнай дзяржавай феадальнай, паводле еўрапейскага ўзору. Сяляне працавалі, святары маліліся, рыцары баранілі краіну. І рыцару было столькі, колькі маглі пакарміць сяляне. Затое маскоўская дзяржава коштам бязлітаснай эксплуатацыі сялянаў разбудовывала сваю армію. І от маскавіты прыходзілі цэлымі ордамі. І не было на іх рады. Не выпадкова ў войску Радзівіла былі сяляне, которых не прымусам зганялі ў войска. І вось розніца ў патэнцыяле, ў колькасці, азначала тое, што трэба было ваяваць неяк інакш, трэба было ваяваць майстэрствам. Ісці сценка на сценку не было ніякіх шансаў. Таму вельмі вялікае значэнне мела якасць. Якасць жаўнера, якасць военачальніка. І вось Радзівіл такую якасць меў. Заспець на маршы ворага нечакана, перад гэтым усё разведаць, напасці, тады быў шанец перамагчы. І так нашы ваявалі. Інфлянская вайна паміж нашым гаспадарствам і маскоўскім княствам працягваецца ўжо год. Былая захоплены царскім войскам старажытны Полацк. У горадзе па загадзе Івана Жахлівага стральцы ўчыняюць жорсткую расправу. Знішчаецца частка неправаслаўнага насельніцтва. А пад лёдам Дзвіны сустракаюць смерць і полацкія яўрэі. Пасля захопу Полацка маскоўскі цар імкнуўся развіваць свой ваенны поспех за кошт земляў Беларусі. Намесніку Івана Жахлівага ў Полацку Шуйскаму было загадана выйсці з горада і паблізу Оршы сустрэцца з найбольш буйным царскім войскам. Пасля гэтага, выпальваючы літоўскую зямлю, рухацца на Менск і Наваградак. Аўтар хронікі еўрапейскай сармацыі, італіец Александр Гваніні, які быў тады камендантам Віцебска, напісаў, што з Полацка пагналі 50-тысячны палон на ўсход, і тысячы людзей загінулі тады ў гэтых сумётах зімовых. Страта Полацка, фарпоста еўрапейскай цывілізацыі, была неверагодна цяжкім ударам. Калі б здзейснілася задуманае маскоўскім царом, калі б два войска сустрэліся і аб'ядналіся, невядома, як склаліся б далейшыя падзеі ў гэтай вайне. Пытанне магло б стаяць аб захаванні незалежнасці вялікім княствам. Сітуацыя вымагала хуткіх і рашучых дзеянняў. Вялікі гетман Мікалай Радзівіл, сын таго самага славутага літоўскага Геркулеса Юрыя Радзівіла, добра разумеў, нельга губляць час. Полацкая групоўка маскоўцаў рухалася па левым беразе ракі Ула, нават не высылаючы наперад дазору. Даведаўшыся пра гэта, вялікі гетман вырашае атакаваць ворага. Вопытны ваяр разлічвае згуляць на самаўпэўненасці Пятра Шуйскага, які не чакаў сустрэць на сваім шляху сур'ёзнай перашкоды. У той момант пад ачалам Мікалая Радзівіла і палявога гетмана Рыгора Хаткевіча знаходзілася каля 4000 вершнікаў, а таксама казакі і ўзброеныя сяляне, агулам каля 6000 ваяроў. Войска ж Шуйскага налічвала каля 20000 чалавек. Увечары 26 студзеня 1564 года каля вёскі Іванск у Чашніцкім раёне невялікі атрад
великолитовских вершников атакует московский авангард. Наши вояры спочатку увязываются у сечи, а потом начинают отступать. Самоупевненный ворог начинает и расследовать Текачев, тем самым покидаючи без прикрытия основную колонну. Вояры, у якої йшли спокойно, везучи зброю на санях, и уже рыхтовалися стать лагером на ночь. В этот момент у бою выходят основные радзивилловские силы. Вершники обрушиваются на московских вояров, которые не поспели стать у боевый порядок, а многие навод взять зброю. Нечаканы напад компенсує колькосную перевагу московцев. Начинается лютая сеча, якая протягивалась до поздней ночи. Дякуючи нечаканому нападу великокнязьких вояров, их мужности в змагании с большими силами ворога, московское войско было вщент разбитое. Сам Миколай Радзивилл так поведомлял про это. Самого воеводу, ягоное войско, я переследовал целых 5 миль. И вся эта простора была завалена телами, которые лежали один для одного. Еще теперь у некоторых российских историков можно встретить думку, что инфлянскую войну Иван Жахливый вел, прича всего иншего, а может быть и найперш, деля вызволения одиноверцев белорусов от иншоземного панования. Ну, как мы уже ведаем, Великое князство Литовское было нашей державой, наши протки створили эту державу, боронили ее, и иншоземцами тут были как раз московцы, какие, до речи, и поводили себе, как иншоземцы. И то, что это были агрессоры, захопники, красомовно засвечила Уйская битва. Как известно, у певный момент на допомогу гетману Радзивиллу пришли селяне из новокольных вёсок, и якія добивали московцев, якія брали их у полон. И безумовно, великая заслуга у тем, что с 25-тысячного войска воеводы Шуйского в Полоцк вернулась только 5-я частка, належить селянам. Ну, до речи, как известно, и сам воевода Шуйский загинул от рук простого селянина, литвина с вёски Иванск. Перемога под Улой на гэты раз стримала поход московского войска углыб наших земляў. Дякуючи мужности и рашучасці наших воев, царские полки вымушены были повернуть назад от Воржи. Однако все разумели, война на гэтым не спыняется. И московский князь не покиня марыць об долучэнні земляў Великого князства до своих уладанняў. А значит, главная борьба еще напереди.